шановные удзельники конференции, дорогие сябры, дозвольте долучиться до віншаванняў с важными датами, не только теми, сапраўды, которые обозначены у программе конференции, але многими іншими, которые выпадают на гэты год. История христианства в Беларуси налічвае уже не менш як 10 стагоддзяў, и за гэты час мы маем чым ганарыцца. Одна з святыняў беларускай зямлі – гэта Жыровіцкае Евангелие, про которое згадаць сёння было б не лишним, асабліва ў кантэксце вось тых юбілейных дат, про которые мы казалі, 550-годдзя цудоўнага явлення, иконы Жыровіцкай Богородицы, Жыровіцкай иконы Богородицы и 500-годдзя, уласна, з'яўлення монастыра. Я б хацеў прапанаваць невяліченькі, хутчэй візуальны матэрыял, прысвечаны гэтай святыні, про которую мы шмат ведаем и шмат не ведаем. Не ведаем таму, што яна знаходзіцца па-за межамі Беларусі, нягледзячы на тое, што сёння шырока вядомая. Жыровіцкі манастыр – гэта у цэлым знакавае месца для кожнага беларуса, нават незалежна ад яго рэлігійнай пазіцыі, хаця, канешне, для хрысціян, найперш для праваслаўных сёння гэта святое месца. У Жыровіцкім манастыры ствараліся многія творы, у тым ліку кніжнай культуры, рукапісныя працы, у далейшым многія з іх былі друкаванымі. Сярод найбольш знакавых кніжных помнікаў, звязаных з Жыровічамі, Жыровіцкае Евангелие. Як яно выглядае, нават гэта сёння для большасці, і тут нават прысутных, я думаю, гэта пытанне без адказу, бо гэту кнігу бачылі адзінкі. Магу упэўнена сказаць, на жаль, з беларускіх даследчыкаў і, власна, беларусаў жывых сёння з ёю, можа быць, апрача мяне, амаль ніхто і не працаваў. Быў Віктор Шматаў, які, на жаль, ужо не жывы, які яшчэ ў 90-е гады меў доступ да рукапісу і з ім працаваў. Былі некаторыя іншыя даследчыкі, але глыбокага даследавання фактычна да зусім нядаўняга часу гэтай святой знакавай кнігі у цэлым для ўсёй беларускай культуры не існавала. І нават вось гэты выгляд, пра который мы толькі што казалі, паказвалі, ён застаецца і заставаўся малавядомым. Сёння Жыровіцкае Евангелие не захоўваецца як кніга, напрыклад. Чаму былі паказаны проста пару аркушаў? Бо сёння Жыровіцкае Евангелие – гэта стос папак, у которых ляжаць аркушы Евангелия пасля апошняй рэстаўрацыі. Нават знешні выгляд выклікае пытанні. Тое, як яно апісана ў розных энцыклапедыях, даведніках, калі шчыра, значна вельмі разыходзіцца з тым, што сабою рукапіс уяўляе. Нават фізічнае апісанне, колькасць старонак альбо мастацкае аздабленне гэтага рукапісу, што здавалася, можна проста канстатаваць і апісаць, усё гэта выклікае пытанні з пункту гледжання навуковага. Трошки прааналізуем. Па-першае, што такое Евангелие, я думаю, тут не варта нічога казаць, але гэта кніга, которая мела вельмі шырокі ўжытак на беларускіх землях ад самага хрышчэння, ад 11 стагоддзя. Першая рукапісная кніга, которую мы, ў прынцыпе, ведаем, звязаная з беларускай зямлёю, Туроўскае Евангелие, гэта Евангелие. Евангелие апракаснага тыпу, то бок трошки адрознае ад Жыровіцкага ўжо тэатра Евангелия, тым не менш гэта Евангелие. Менавіта Евангеліямі былі і полацкія Евангелії канца 12-го, пачатку 13-го і пазнейшыя 14-го стагоддзя рукапісы, Слуцкае Евангелие і многія іншыя, пра которые можна было б шмат казаць. Евангелие шматразова у далейшым выдаваліся. Першае выданне Евангелия на царкоўна-славянскай мове, вось яно, гэта выданне друкарні Макарія, Чарнагорія, Тыргавішта, 1512 год. Мы ведаем, Скарына не друкаваў Евангелие. Мы ведаем, Евангелие не выдавалася на беларускіх землях ажно да другой паловы 16-го стагоддзя. І прытым пры ўсім разумеем, што гэта была вельмі запатрабаваная кніга. І калі казаць пра Жыровіцкае Евангелие, трошки забегаючы наперад, гэта рукапіс якраз гэтага перыяду, сярэдзіны 16-го стагоддзя. Гэта рукапіс, які быў вельмі неабходны проста па той прычыне, што Евангелие мусіла быць у кожнай царкве. Без Евангелия забяспечыць нармальны працэс нават набажэнства
Богаслужэнне немагчыма, і, канешне, у кожнай царкве яно было. І у сітуацыі адсутнасці друкаваных з Чарнагорыі да нас рукапісы не прыходзілі. Наяўнасць падобных рукапісаў была вельмі важнай, але ў дадзеным выпадку мы кажам яшчэ і пра шыкоўна аздобленае Евангелле. З Евангелля, у дадзеным выпадку вучэбнага Евангелля, іншы тып, пачалася выдавецкая дзейнасць Івана Фёдорова і Петра Мсціслаўца на нашых землях у Вялікім княстве Літоўскім пасля ўжо эміграцыі з маскоўскай дзяржавы. Гэта таксама пра многае сведчыць, пра запатрабаванасць гэтай кнігі. Евангелле выклікала цікавасць прадстаўнікоў іншых дэнамінацый, іншых канфесій, знакамітае Евангелле Цяпінскага, той же час, той же перыяд, у перакладзе, у тым ліку, на беларускую мову таго часу. Пра Евангелле трэба казаць і ў дзейнасці знакамітай друкарні Мамонічаў. Знакамітае, вельмі прыгожае Евангелле 1575 году. Таму цудоўным ёсць пацверджаннем, як і многія наступныя далейшыя перавыданні. Але вернемся назад да жыровіцкага Евангелля. Паўтаруся, яно паўстала ў той час, калі у Беларусі свайго друкаванага Евангелля не было. Не было магчымасці яго лёгка купіць і выкарыстоўваць, і яно было створана пад замову. Што мы пра яго сёння ведаем? Апрача таго, што называецца яно жыровіцкае, чаму? Мы не ведаем, ці створана яно было ў Жыровічах, і зноў жа нашы доследы паказваюць, што не было. Яно было перададзена ў Жыровічы. Тым не менш, у Жыровічах яно дакладна захоўвалася. Як найменей у 17-18 і пачатку 19 стагоддзя. Пра гэта сведчаць шматлікія на якраз экране паказаныя слайды, шматлікія запісы. Пастаронкавы запіс, што гэта кніга царквы Успенскай манастыра Жыровіцкага. Пастаронкавыя запісы, трошкі больш познія, пра тое ж самае, пра прыналежнасць гэтай кнігі да Жыровіцкага манастыра. Іх некалькі гэтых запісаў. То есть кніга дакладна захоўвалася ў Жыровічах. Таму Евангелле званае Жыровіцкім. Яшчэ яго называюць таксама Евангеллем Сапегі. Вось акурат на слайдзе фрагмент уласнаручнага надпісу. Там унізе напісана Лев Сапега, канцлер Великого княжества Литовского, власнай рукою. То есть уласнаручны запіс Льва Сапегі. Таму у літаратуры навуковай яго яшчэ называюць Евангеллем Сапегі. І нават было шмат гіпотэз пра, магчыма, тое, што Лев Сапега заказаў гэты рукапіс для Жыровіцкага манастыра альбо падараваў. У літаратуры гэта вельмі часта праходзіць. Гэта хутчэй за ўсё не так. Хаця, тым не менш, сувязь з Львом Сапегам ёсць, і, безумоўна, вядомая яго любоў да кнігі, да кніжнасці. Ён меў дачыненне да многіх выдавецкіх працэсаў, сам, будучы канцлерам, меў вельмі цудоўны почерк, аналізуючы нават яго ўласнаручны запіс на Жыровіцкім Евангеллі, можна зрабіць высновы пра дасканалае валоданне і мовай, і каліграфіяй. І ён, канешне, быў кніжнікам, збіральнікам багатай бібліятэкі. Да таго ж вядома пра берасцейскі след, сувязь з Берасцем, са старажытным цэнтрам епархіяльным, ваяводскім. Часам выказваюцца меркаванні ў навуковай літаратуры яшчэ ад 19 стагоддзя, што Жыровіцкае Евангелле менавіта з Берасця трапіла ў Жыровічы. Гэта таксама не так. Не буду цяпер тлумачыць, чаму так лічу. Ёсць на гэты конт у мяне асобная публікацыя, да яе і звяртаю вашу увагу. Але ў Берасці таксама гэта Евангелле на пэўны час трапляла, хутчэй за ўсё ў першай палове 19 стагоддзя, калі якраз там была пэўны час епархія. Звязваюць Жыровіцкае Евангелле яшчэ з асобаю ці асобамі солтанаў, прадстаўнікоў таго самага роду солтанаў, які лічацца заснавальнікамі Жыровіцкага маёнтку і Жыровіцкага манастыра. Часам называюць і асобу Іосіфа Солтана, мітрапаліта, які, праўда, не меў дачынення да гэтага роду і да заснавання Жыровіч. На вялікі жаль трэба сказаць, што мітрапаліт дакладна не меў ніякага дачынення ні да Жыровіч, ні да Жыровіцкага Евангелля, але вось калі казаць пра другі род жыровіцкіх солтанаў, то, магчыма, ўсё-такі яны мелі тут пэўнае дачыненне да заказу і пашырэння манастыра. Мы павінны вельмі важна яшчэ пару момантаў сказаць. Жыровіцкае Евангелле з'яўляецца помнікам кніжнай, мастацкай і духоўнай культуры сярэдзіны 16 стагоддзя. У літаратуры ўсюды стаіць, што это 14-15 стагоддзі. Сённяшні аналіз паказвае, што гэта не так. Гэта рукапіс сярэдзіны 16, прыблізна 50-е гады 16 стагоддзя. Пра гэта упэўнена сведчыць філіграні. Вось на старонцы я паказваю філігрань Дзік,
гэта менавіта гэты перыяд, абсалютна дакладна можна сказаць. Гэта не рукапіс 15 стагоддзя. Рукапіс гэты хутчэй за ўсё створаны быў у мітрапалічным скрыпторыі ў Вільні. Нішто нам не кажа абсалютна па месцы стварэння рукапісу, тым не менш, некаторыя ўскосныя сведчанні нам дазваляюць пра гэта казаць. Цудоўная каліграфія, вельмі дасканалы почерк пісца і, канешне, мініяцюры. Выявы 4 евангелістаў перад кожным з евангеліяў выкананы не проста дасканала, яны выкананы, мякка кажучы, вельмі дорага. Сусальнае золата на ўвесь аркуш, фарбы накладныя з выкарыстаннем каштоўных металаў, мінералаў, лазурит, малахіт. То есть вот арыгінальныя на слайдзе, можа, дрэнна бачныя вобразы, якія фактычна немагчыма сфотаграфаваць, каб паказаць. Золата блішчыць, як люстэрка, і яго цяжка сфотаграфаваць. Лазурит і малахіт пераліваюцца дробненькімі іскаркамі, і іх ужывую яны проста ўражваюць. Гэта вельмі дарагая тэхналогія, якую маглі сабе дазволіць, канешне, па-першае, багатыя мецэнаты, але, што важна, гэта маглі зрабіць не ўсюды. У жыровіцкім скрыпторы, які калі і ўзнік яшчэ, можа быць, у 16 стагоддзі, хутчэй за ўсё гэта зрабіць немагчыма было. Жыровіцкае Евангелле гэта вельмі дасканалы ў плане мастацкай аздобы рукапіс, вельмі багаты. Мы спрабавалі зрабіць пэўны аналіз, папярэднія даследаванні, выбачаюся, павінен так сказаць, такое адчуванне ствараецца часам, што хутчэй пад пэўную ідэю падбіралі факты, чым грунтаваліся на рэаліях у працах аднаго і таго ж мастацтвазнаўцы. Напрыклад, у розным часе мы бачым выказванні, што это помнік гатычны, помнік рэнесансны, помнік візантыйскі, помнік іншай нейкай мастацкай традыцыі. Чым ці як гэта было абгрунтавана, даволі сёння складана патлумачыць. Робяцца адпаведна параўнанні з помнікамі, палеографы ранейшыя яго фіксавалі як помнік 14-15 стагоддзя, адпаведна мастацтвазнаўцы пад гэтай высновы свае рабілі. Раз так, значыць, ёсць пэўныя аналогіі з беларускімі кніжнымі помнікамі ранейшага часу, напрыклад, з аршанскім Евангеліем, альбо лаўрышаўскім Евангеліем, трошкі больш познім, 13-14 стагоддзяў. Нічога агульнага, калі шчыра, ні па стылістыцы, ні па матэрыялах, ні па тэхніцы выканання гэтыя рукапісы між сабою амаль не маюць. Гэта розныя традыцыі. Значна больш агульнага жыровіцкае Евангелле мае ў плане мастацкай аздобы і афармлення з рукапісамі 16, сярэдзіны 16 ці першай паловы 16 стагоддзя, напрыклад, рукапіс з расійскай дзяржаўнай бібліятэкі ў Маскве, якраз нашай традыцыі 16 стагоддзя, ён значна больш блізкі. З майго асабістага аналізу это было пэўным адкрыццём. Я знайшоў вельмі блізкі, магчыма, у тым жа месцы створаны рукапіс, які захоўваецца ў нашых зборах у фондах Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі. Это рукапіс 1530-х, 50-х гадоў з надпісамі Ганны Свідэрскай-Корсакавай. Род Корсакаў у паўночнай Беларусі меў свае ўладанні, і гэта Евангелле там захоўвалася пэўны час. Вельмі вялікая верагоднасць, што якраз з гэтага паўночнага арэалу Корсакаў, там і Солтаны, там і Сапегі, паходзіць і наша жыровіцкае Евангелле. Прынамсі, традыцыя гэта адна, гэта дакладна. Выкарыстанне блакітнай фарбы таксама нас і ў тых формах, як ёсць, нас скіроўвае, што гэта рукапіс 16 стагоддзя. Тым не менш, вернемся, рукапіс захоўваўся ў Жыровічах, прычым не ў бібліятэцы Жыровіцкага манастыра. На ім няма вось гэтых, на ім ёсць надпісы жыровіцкія, пра которые мы казалі, але няма вось такіх характэрных бібліятэчных пазнак. У Жыровіцкай бібліятэцы неаднаразова рабілася інвентарызацыя, як бібліятэкар гэта скажу, гэта прыемна. Кожная кніга мела свой шыфр. Паліца, шафа, месцазнаходжанне і тэмы, раздзелы. Жыровіцкае Евангелле гэтага не мае, бо яно захоўвалася не ў манастырскай бібліятэцы, а ў царкоўнай. Яно знаходзілася ў різніцы Успенскага сабора на працягу ўсяго перыяду, прынамсі ад пачатку 17 стагоддзя да пачатку 19 часова, магчыма, вывозілася. Для мяне было шчасцем у свой час, я знайшоў першае вядомае апісанне гэтага жыровіцкага Евангелля, зробленая ў рукапіснай кнізе, якая сёння захоўваецца ў бібліятэцы Расійскай акадэміі навук у Пецярбурзе. У кнізе, прысвечанай іконе Жыровіцкай Багародзіцы, яна сёння не даследавана, ў навуковы ўжытак, на жаль, не ўведзена. Я думаю, што гэта яшчэ час пэўны павінен прайсці. Тым не менш, там зробленае першае апісанне, у якім сярод іншага сказана, што кніга
оформленная у чырвоным аксаміце, бархаце, з металічнымі элементамі, выявамі евангелістаў, нарожнікамі, это на куточках, таксама анёлкамі і літымі зорачкамі. Я, як прыклад, хацеў паказаць оформление Евангелия приблизно гэтага часу. Это Евангелие 1600 года, якое сёння ў Жыровічах знаходзіцца. Царкоўна-археалагічны музей Жыровіцкай семінарии, Мінскай духовной семінарии ў Жыровічах. Там знаходзіцца вось гэта Евангелие. Оно паходзіць з Быцінскага монастыра. Это суседні монастыр з Жыровічамі, вельмі блізкі. І тое самае мастацкае афармленне, якое хутчэй за ўсё было і ў Жыровіцкага Евангелия. На жаль, яно не засталося. Толькі ў самых ранніх 19 стагоддзя апісаннях, ўжо больш дакладных, мы бачым, што згадваецца, што раней быў стары пераплёт і засталіся сляды чырвонага аксаміту. То есть хутчэй за ўсё сапраўды так і ёсць. Гэта яно. Вот у нашых фондах ёсць таксама вельмі пашкоджаны моцна рукапіс з такого чырвонага аксаміту. Евангелі 15, 16 і 17 стагоддзяў вельмі часта менавіта падобнае афармленне мелі. Таму мы робім такую пэўную рэканструкцыю. У далейшым Жыровіч рукапіс на пэўны час трапляў у Берасці, у Брест у 19 стагоддзі. У сярэдзіне 19 стагоддзя ён быў перададзены ўжо пасля таго, як духоўная семінарыя Жыровіч пераехала таксама ў Вільню. Літоўская духоўная семінарія працавала пэўны час у Вільні ў будынках колішняга старажытнага Траіцкага манастыра. Там жа знаходзілася бібліятэка, і Жыровіцкае Евангелие трапіла ў гэту бібліятэку. Там яно не выкарыстоўвалася, захоўвалася пэўны час, пакуль не трапіла праз даследчыкаў у зборы, ўжо пазнейшыя зборы Віленскай публічнай бібліятэкі. Першае навуковае апісанне Жыровіцкае Евангелие зрабіў Павел Добрахотаў, выкладчык літоўскай духоўнай семінарыі, у далейшым вядомы царкоўны дзеяч, епіскап. І атрымалася у нас знайсці рукапіснае першае яго апісанне. Гэта першае навуковае, не царкоўнае, інвентарнае, а навуковае апісанне Жыровіцкага Евангелия, у котором засведчаны стан, зроблены выпіскі ўладальніцкіх пазнак Льва Сапегі, дарчы надпіс Богданы Пшыцецкай з Мялешкаў. Абодва гэтыя запісы амаль з некаторымі памылкамі, але амаль даслоўна перапісаныя былі Добрахотавым, і сёння захоўваюцца ў Пецярбурзе ў архіве Санкт-Петербургскага інстытута гісторыі. Я упэўнены, што гэта яшчэ нам таксама шмат пра што можа распавесці. У Віленскай публічнай бібліятэцы рукапіс знаходзіўся ажно да Першай сусветнай вайны. У часы вайны адбылася эвакуацыя, ён пераехаў у Маскву, у будынкі, потым яны перададзеныя былі расійскай дзяржаўнай бібліятэцы, а тады музеума, і на гэты ж час адбываюцца першыя апісанні. Тым не менш, дагэтуль засталіся цэтлікі, ярлыкі Віленскай публічнай бібліятэкі на самім Евангеллі, на яго крышках. У Маскве рукапіс знаходзіўся прыблізна да Другой сусветнай вайны. У наш час рукапіс вернуты ў Вільню. Вільня на сёння гэта ўжо Літоўская рэспубліка, сталіца Літвы, Вільнюс у літоўскай традыцыі. Знаходзіцца рукапіс, створанай якраз у гэты час, ужо пры савецкай уладзе, бібліятэцы тады Акадэміі навук Літоўскай ССР, сёння это бібліятэка Врублеўскіх Літоўскай акадэміі навук. Захоўваецца беражліва, не скажу нічога дрэннага, прычым вельмі асцярожна і далікатна рэстаўраваны. Пры рэстаўрацыі, праўда, адбыліся памылкі блытаніна ў нумарацыі аркушаў, і там яны не зусім у парадку захоўваюцца, мы ім гэта паказалі, тым не менш, рукапіс у вельмі добрым стане, вельмі беражліва і ашчадна захоўваецца. І пачалося вяртанне. Вяртанне Жыровіцкага Евангелия сёння адбываецца праз пэўныя выставачныя праекты, пераважна ў самой бібліятэцы ў Рублеўскіх, але былі, наколькі я ведаю, два выпадкі, як мінімум два, калі Евангелие выязджала з межаў бібліятэкі. Адзін раз у Кракаў на выставу, прысвечаную сапегам, другі раз у самой Вільні. Таксама была такая выстава, і рукапіс дэманстраваўся. Вельмі важны яшчэ адзін момант у плане вяртання Жыровіцкага Евангелия. У 2004 годзе было здзейснена факсімільнае узнаўленне, ці я б сказаў, хутчэй, мастацкая копія Жыровіцкага Евангелия. Не зусім факсімільнае узнаўленне, там былі адыходжанні. Мастакі працавалі з чорна-белай копіяй, назовем это так,
рукапісу, і таму там ёсць і ў колерах не ўсюды трапілі, і ў памерах, і многае ў чым іншым, але ў прынцыпе гэта копія дазваляе даволі дакладна перадаць асаблівасці арыгіналу і пазнаёміцца з самім рукапісам. Так менавіта яно выглядае. Я не хачу забирать чужы хлеб і не буду зараз вам паказваць толькі што падрыхтаванае факсімільнае ўзнаўленне жыровіцкага Евангелія. У вельмі хуткім часе, літаральна праз некалькі дзён, нават, а не месяцаў ці гадоў, адбудзецца прэзентацыя факсімільнага ўзнаўлення жыровіцкага Евангелія, здзейсненага сумеснымі намаганнямі выдавецкага савету Беларускай праваслаўнай царквы, выдавецтвам Медыял і нашай нацыянальнай бібліятэкі, з захаваннем усіх асаблівасцей арыгіналу, з захаваннем колераў, памераў, максімальнай перадачы асаблівасцей паперы і з другім навуковым томам, у которым дакладна і дэталёва будзе апісана, чым гэты помнік нам каштоўны, якая мова, якая мастацкая аздоба гэтага рукапісу, што ён сабой уяўляе і якой каштоўнасцю для нас з'яўляецца сёння. Не толькі быў, што зразумела, ў час свайго стварэння, але чым ён для нас ёсць сёння, чаму мы называем яго святыняю. Дзякуй вялікі за увагу. Я ўпэўнены, што для жыровічаў і для ўсяго беларускага народу гэта знакавая з'ява, і факсімільнае ўзнаўленне здолее зрабіць нарэшце рукапіс даступным для шырокай аўдыторыі. Дзякуй.